Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Беларускія падраздзяленні войскаў спецыяльных аперацый, якія раней дзяжурылі на ўзмацненні мяжы з еўразвязам, перакідваюць на поўдзень да ўкраінскай мяжы, паведамляе Байпол. Паводле інфармацыі аб'яднання былых беларускіх сілавікоў, перакідванне спецназу звязанае ў першую чаргу з тым, што Украіна атрымала ад ЗША дазвол на выкарыстанне амерыканскай зброі па тэрыторыі агрэсара. І рэжым Лукашэнкі занепакоены з гэтай нагоды. Паводле крыніцаў Байполу, вайскоўцы незадаволеныя частымі камандзіроўкамі і пражываннем у палявых умовах. Сярод іх таксама шыряцца чуткі аб магчымых баявых сутыкненнях з заходнімі прафесіянальнымі войскамі. Польшча не будзе адкрываць пункт пропуску баброўнікі на мяжы з Беларусю. Міністр замежных справаў Украіны Радослаў Сікорскі патлумачыў, што гэтае рашэнне звязанае з складанай палітычнай сітуацыяй. Цяпер у Беларусі самыя вялікія рэпрэсіі ў гісторыі гэтага рэжыму. Таму, на жаль, мне вельмі шкада, бо я таксама хацеў бы, каб нашыя прадпрымальнікі маглі весці нармальны бізнес. Але гэта Лукашенко і Путін вядуць гібрыдную вайну з Еўропай, а не наадварот. Аб магчымым аднаўленні працы баброўніку раней заяўляў прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск. Праўда, з адной агаворкай, калі той, цытата, не акажа негатыўнага ўплыву на бяспеку краіны. Пасля ягонай заявы пачасціліся спробы штурму мяжы з боку Беларусі. Прынамсі, 4 польскіх вайскоўцаў сталі ахвярамі нападаў нелегальных мігрантаў. У выніку апошняй атакі адзін з памежнікаў быў дастаўлены ў больніцу з траўмай вока. Офіс абранай прэзідэнткі Беларусі Светланы Ціхановскай звярнуўся да ўлады ў Літвы з просьбай перагледзець працу мытнай службы. Раней там увялі абмежаванні на правоз праз мяжу харчоў. 3 чэрвеня ўрад Літвы ўвёў новы пералік тавараў, якія забароненыя для імпарту з Беларусі і Расіі. Цяпер у ім болей за 2800 найменаванняў. У тэматычных чатах аб перасячэнні мяжы беларусы пачалі скардзіцца, што літоўскія мытнікі прымушаюць прыбраць з багажу любую ежу, нават прыгатаваную з сабою ў дарогу. Скакуны ў абмен на трактар. Лукашенко завяршыў візіт у Манголію. У апошні дзень візіту Лукашенко разам з прэзідэнтам Манголіі Ухнаагейнам Хурэлсухам наведаў цэнтр мясцовай культуры, дзе гасцям прадэманстравалі спаборніцтвы ў традыцыйных для манголаў відах спорту, скачках, барацьбе і стральбе з луку, а таксама элементы нацыянальнага свята Наадам. Напрыканцы культурнай праграмы Лукашенко і Хурэлсух абмяняліся падарункамі. Мангольскі лідар атрымаў 2 трактары «Беларус», а Лукашенку падаравалі 2 мангольскіх скакуноў. Як перадае Белта, коням далі мянушкі «Мір і хуткі». Перакрыць лазейку для абыходу санкцый супраць Расіі. Літва ўводзіць новыя правілы вывазу ў Беларусь аўтамабіляў не старэйшых за 5 гадоў. Згодна са зменамі, якія пачалі дзеяць сёння, літоўскія мытнікі цяпер будуць патрабаваць ад экспарцёраў, сярод іншага, даведку аб канчатковым атрымальніку тавару, абавязальніцтва не прадаваць і не перадаваць аўта ў Расію, а таксама цягам 40 дзён размытніць яго не ў Расіі. Мытнікі папярэджваюць, што калі, нягледзячы на забарону, аўтамабіль усё ж такі апынецца ў краіне суседцы, гэта будзе лічыцца парушэннем санкцыйнага рэжыму, а дзейнасць экспарцёра будзе прыпыненая на час разбіральніцтва. Змены чакаюць і фізічных асобаў. Цяпер вывезці аўта ў Беларусь можа толькі ўладальнік. Раней гэта можна было зрабіць і паводле даверанасці. У горадні ўвядуць сухі закон. Абмежаванне на продаж алкаголю будзе дзейнічаць падчас выпускных вечароў. Паводле рашэння гарвыканкаму пад забарону трапіць алкаголь, у складзе якога больш за 7% этылавага спірту. Напоі перастануць прадаваць з 6 вечара 14 чэрвеня і да 8 раніцы наступнага дня. Раней сухі закон на час выпускных увялі ў Лідскім, Дятлаўскім, Слонімскім і Быхаўскім раёнах. Масавае ДТЗ ў Менску. На вуліцы Прытыцкага сутыкнуліся 6 аўтамабіляў. Як паведамляецца, у сталічнай дзяржаўтаінспекцыі у выніку аварыі ніхто не пацярпеў. 24-гадовы кіроўца Volkswagen рухаўся па вуліцы Прытыцкага ў кірунку Якубоўскага. Пры спробе пераладавацца ён не саступіў дарогу Volvo. За сутыкненне не даў рады кіраванню і здзейсніў наезд на Opel, Audi, Mazda і Renault, што былі запаркаваныя непадалёк. У выніку аварыі ўсе 6 машынаў атрымалі механічныя пашкоджанні. Дзеля вяртання закладнікаў Ізраіль можа прыпыніць вайну на 42 дні, але ўсё роўна працягне аперацыю супраць Хамасу. Гэткую заяву прэм'ер-міністр Ізраілю Беньямін Нетаньягу адрэагаваў на план урэгулявання канфлікту на Блізкім Усходзе, які 31 траўня прадставіў амерыканскі прэзідэнт Джо Байден. ולכן הלכנו כברת דרך ארוכה כדי להחזיר אותם.
Я думаю про палонных увесь час, про іхныя сем'і, про іх пакуты. І таму мы прайшлі доўгі шлях, каб вярнуць закладнікаў. Але ў ходзе гэтай аперацыі мы захоўвалі мэты вайны. На пярэднім плане удар па Хамасе. Мы настойваем, што завершым і тое, і другое. І гэта частка агульнага плану. Натаньягу адзначыў разыходжанні паміж ізраільскім планам і канцэпцыяй Байдена. Раней памочнік прэм'ера заяўляў, што Ізраіль прымае план Байдена адносна Газы. Яго першы этап прадугледжвае замірэнне і вяртанне часткі закладнікаў. У выніку абстрэлу Дняпра пацярпелі 7 чалавек, у тым ліку месячная немаўля. Паводле звестак паветраных сілаў Украіны расейцы выпусцілі па горадзе 2 крылатыя ракеты «Іскандер-К» з тэрыторыі акупаванага Крыму. Згодна з мясцовымі ўладамі абедзве ракеты былі збітыя, аднак іхныя абломкі ўпалі на жылыя дамы. Пашкоджаны больш за дзесятак аўтамабіляў. У прыватных пабудовах шматпавярхоўках і больніцы выбітыя вокны. Як распавёў кіраўнік Днепрапетроўскай абласной ваеннай адміністрацыі Сергей Лысак, ідзе ліквідацыя наступстваў. Стаміліся ад паразу. Беларускі баскетбольны клуб «Менск» пакідае адзіную лігу ВТБ на невызначаны тэрмін. Пра гэта галоўны трэнер каманды Алексей Сухавецкі распавёў у эфіры дзяржаўнага тэлебачання. З ягоных словаў клубу трэба зрабіць цытата хатняе заданне, каб вярнуцца ў лігу праз год ці два. Баскетбольны клуб «Менск», які раней насіў назву «Цмокі», скончыў сёлетні сезон лігі ВТБ на безальтэрнатыўнай апошняй пазіцыі, атрымаўшы 39 паразаў у 40 матчах. Адзіную перамогу мінчукі атрымалі над казахстанскай Астаной. Незвычайнае збудаванне для экстрэмалаў з'явіцца ў мастах, а дакладней на самым доўгім у Беларусі падвесным мосце, што знаходзіцца ў гэтым мястэчку. Частку яго пакрыцця зробяць шкляным. Цяпер збудаванне на рэканструкцыі. Завяршэнне ўсіх працаў і адкрыццё моста будуць залежаць ад пастаўкі новых сталёвых канатаў, на якіх ён будзе вісець. Чыноўнікі адзначаюць, што рамонтныя працы могуць заняць да 6 месяцаў. А цяпер да сапраўды добрых навінаў. У гарадзенскім заапарку папаўненне. У дагестанскіх тураў, падвід якіх занесены ў чырвоную кнігу, нарадзіўся малы. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю вас каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.